тут такого? Ну, могу ж і я калісьці выбраць гульню. Ой. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привитание, Топочка. Салют, дядулечка. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, нешта мне здаецца, что твой вечер не зусім добрый, Топа. Вы правильно здагадаліся, дядуля. Ну, расскажи, у чым справа, может, разом выправим становішча. Просто я не настрой выпадкова сапсаваў. О, і як гэта атрымалася? Ну, я ж кажу, выпадкова. Мы вырашалі, у што будзем гуляць. Ну, добрая справа. І пасварыліся. О. Я сказаў Яне, што яна павінна мне саступіць. Гэта чаму? А таму, што заўсёды прынята саступаць дзяўчынкам, так? Ну, ты ж гэта і сам ведаеш. А гэта несправядліва. Я лічу, што гульні выбіраць трэба па чарзе. Ну, так трэба было пра гэта дамовіцца. Дамовіцца не атрымалася. Я стаў крычаць, а яна пакрыўдзілася і пайшла. Сказала, што я сапсаваў ёй настрой. Ой, гэта дрэнна. Але я ведаю, як выратаваць сённяшні вечар. Топа, зараз ты... О, телефон. Так, хвіліначку. О, гэта важны звонок. Пачакай, зараз адкажу. Ага, дабрадзей слухае. Топа, пакуль я пагавару, ты падумай, як стварыць Яне добры настрой. Так, гэта я тэлефанаваў наконт новых мультфільмаў. Ага, пра новыя мульцікі дамовіцца. Гэта сапраўды важна. Але што мне рабіць? Дзядуля што сказаў? Што я павінен зварыць Яне добры настрой. А як гэта рабіць? Я ж зусім нічога варыць не ўмею. І кнігі рэцэпта ў мяне няма. Паспрабую. Не атрымаецца, дык не атрымаецца. Каб нешта варыць, па-першае, патрэбна каструля. А дзе яе ўзяць? Так, цікавыя казкі пра жывёл абавязкова. Чым больш, тым лепш. Дзядулечка, вы дамаўляйцеся пра мульцікі, не адрывайцеся. Толькі прынясіце мне, калі ласка, каструлю. Каструлю? Ага. Не, гэта я не вам. Ёсць мультфільм пра посуд? Добра, і яго дасылайце. Чаму не? Так, каструля зараз будзе. Толькі што мне ў яе пакласці? З чаго можна зварыць добры настрой для дзяўчынак? Так, і мультфільмы пра прыгоды мае гарэзы вельмі любяць. Дасылайце, калі ласка. Топа, яшчэ хвілінушку пачакай, я скончу размову і вярнуся. Ага, і гісторыі, касмічныя гісторыі падыйдуць, так. Ад дзядулі ніякай дапамогі няма. Ну, буду думаць сам. Так, дзяўчынкам дакладна падабаюцца лёлькі. Хвіліначку. О, вот яна. Ага, лялечка. Так. Першы інгрэдыент ёсць. Што яшчэ дзяўчынкам падабаецца? Так, думаю, Яна не адмовіцца ад смачнай цукеркі. Зараз прынясу. Так, опа, цукерка ёсць. А яшчэ, што яшчэ? Яшчэ дзяўчынкі любяць прыгожыя сукенкі. Ой, зараз выберу самую прыгожую і таксама у каструлю кіну. Ой, прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой. Топа, мне надакучыла сядзець у сваім пакойчыку, і я вырашыла табе дараваць. Ой, а што тут адбываецца? І навошта табе моя сукенка? А чаму у каструлі моя любімая лялька?
и цукерка. Ну, Топочка, что ты робишь? Яночка, привітання. Ну, ви що, вже помирилися з Топом? Молодці. А я по телефоні домовлявся на конт нових мультфільмів, тоді криху одорвався. І нічого, ми не помирилися. Я увогуле не розумію, що тут відбувається. Топа, чомусь ти мою любиму сукенку і ляльку у каструлю закинув. Ось. Ой, а я по телефоні розмовляв і не подумав, навіщо тобі, Топа, каструля спотребилася. І що ти збирався робити? Ну як что? Вы же сами сказали, дядуля, что я повинен зварить Яне добрый настрой. Я кухарить не умею, вось і став робити тое, що у голову прийшло. О, і навіщо ти у каструлю ляльку поклав? Тобі ж яна подобається. Ой. Ось я і вирішив, що лялька – підходячий інгредієнт для створення доброго настрою. І Ой. цукерка, Ой. і сукенка твоя любимая. Ай, не можу, Топа. Ти не так мене почув. Я сказав, що ти повинен подумати, як створити Яні добрий настрой. Покольки ви посварилися, ти був винуватий. А варить тобі нічого не треба було. Ой, Топочка, гэта ты для мяне собрался настрой добрый варить и узгадал, якая лялька моя любимая, и цукерку не пошкодовал. Ну, так. Мне не вельмі падабаецца, калі ты са мной не сябруеш. Вось я і вырашыў выпраўляць становішча. Яночка, я лічу, трэба Топу дараваць. Ён так хацеў з табой памірыцца, што нават сабраўся добры настрой табе варыць. Ой, я думаю, дядулечка, Топочка, я тебе дарую. Значыць, сябры! Сябры! Вось бачыце, ствараць добры настрой – гэта справа складаная, але магчымая. Ага, асабліва калі ў каструлю цукерак і лялек не шкадаваць. А я думаю, что лепш ніколі не сварыцца. Тады настрой не сапсуецца і выпраўляць яго не спатрэбіцца. Правильно, моя ж ты разумница. А ты, Топа, з гэтай сітуацыі правільныя высновы зрабіў? Зрабіў, дядулечка, Ого. зрабіў. Лепш нікога не крыўдзіць, а яшчэ уважліва слухаць, што табе кажуць, каб стварыць не ператварылася ў зварыць. А зараз, деточки, я покажу вам два новых цікавых мультфільмы. Мне іх паспелі даслаць мае сябры-казачнікі. Здорово! Новыя мультики – гэта цудоўна. Давайте глядзець. Глядзім. Што ж, мае даражэнькія, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. І у ложечкі спаць. Добрай усім ночы. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты так
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.